Hello, my dear, вітаначкі! Гэта павінна быць трэвел-відэо аб тым, як я вельмі танна падарожнічаю па Італіі, раблю селфі да вушэй, паказваю вам розныя месцы і даю фінансавую справаздачу. Але, адно але, і гэтае але – мая зламаная нага. На скейце пакаталася, так сказаць, з кім не бывае. І таму сёння будзе трэвел-відэо па валанцёрскіх апартаментах. Тое месца, якое даступна мне. Пакажу вам топ-10 штукаў, якія можна ўбачыць на любой валанцёрскай кватэры. Ну што ж, паехалі! Заходзім і адразу ж бачым лот нумар 1. Вельмі шмат пар абутку. Канешне ж, робім селфі на фоне такога важнага месца. Далей мы попадаем у месца, якое мясцовыя жыхары называюць Common Room. Тут яны праводзяць вельмі шмат часу разам. Менавіта па гэтаму тут можна знайсці шмат цікавых нам лотаў. І вось ён, другі лот. Шафка з усялякай усячынай. Чаго тут толькі няма. Кнігі, гульні, упрыгожанні, прылады для творчасці. Усё гэта накаплівалася валанцёрамі доўгія гады. Лот нумар 3. Упрыгожанні для кватэры. Так як тут жывуць маладыя крэатыўныя людзі, то да кожнага свята кватэра набывае прыгожае ўбранне. Рушым далей і бачым лот нумар 4. А менавіта сушылка з адзеннем. Яна тут амаль заўсёды. Сапраўдны жывы помнік. Ну і, канешне ж, тое, што на 1,000,000% заўсёды ёсць на любой валанцёрскай кватэры. І гэта іншы валанцёр. Калі вы жывіце разам, то заўсёды хтосьці ёсць дома. Ну і 5-ы лот. Гэта карта. Валанцёры ЕСЦ – гэта людзі з самых розных краін. І вельмі ж мы любім кропачкамі адзначаць, адкуль паходзім. Рушым далей у кухню. Кухня абсталяваная ўсім, чым толькі можна. Пасудамыйка, пліта, духоўка, тостарніца, блендер, бутэрбродніца. Калі коротка, то ўсё, чаго толькі душа пажадае. Але нас цікавяць тут два іншыя лоты. А менавіта, графік прыбірання. Абавязковая штука для ўсіх валанцёрскіх кватэр. Ну і, канешне ж, вечны посуд у сушылцы. Гэта лоты нумар 7 і 8. Ну і рушым далей, на другі паверх. Першае, што мы тут бачым, гэта вялізная шафа, набітая чамаданамі. Гэта наш лот нумар 9. Ну і пераходзім у пакой валанцёра. Тут нас цікавяць астатні і самы цёплы лот, а менавіта фотаздымкі. У кожнай валанцёрскай кватэры можна знайсці фотаздымкі сям'і і сяброў валанцёра. Бо валанцёр заўсёды троху сумуе па свайму жыццю да праекту. Гэта было вельмі эмацыянальнае і цікавае падарожжа. Мы знайшлі ўсе топ-10 рэчаў, зрабілі селфі на іх фоне. І што ж, спадзяюся, што вам было цікава, поэтому ставьте лайк і подписывайтесь на канал. До новых сустрэч! Бай!